Пахвалёны Езус Христос. Чарговая гісторыя на заканчэнне ўжо 8 раздзела Евангелія ад Матвея з 28 верша да 34. Калі Езус прыплыў на другі бераг у край Гадарэнаў, сустрэлі яго, выйшаўшы з магільных пячор, двое апанаваных злымі духамі. Вельмі лютыя, так што ніхто не асмельваўся праходзіць той дарогай. Яны закрычалі: «Што табе да нас, Сыне Божы? Ты прыйшоў сюды заўчасна мучыць нас». Далёка ж ад іх пасвіўся вялікі статак свіней, і злыя духі прасілі яго, кажучы: «Калі выганяеш нас, то пашлі нас у статак свіней». Ён сказаў ім: «Ідзіце». Яны выйшлі і ўвайшлі ў статак свіней. Тады кінуўся увесь статак з кручы ў мора і загінуў у вадзе. А пастухі паўцякалі і, прыйшоўшы ў горад, расказалі пра ўсё, а таксама пра апанаваных злымі духамі. Увесь горад выйшаў насустрач Езусу і, убачыўшы яго, папрасілі, каб ён адышоў ад іхніх межаў. Вось такая гісторыя. Яна адбылася пасля таго, як Христос уцешыў буру. Мінулым разам мы з вамі пра гэта разважалі. Значыцца, яны даплылі да берага, Христос выходзіць на бераг, і вось яго сустракаюць апантаныя. Не магу я не скаментаваць, усё-такі мінулы раз я прапусціў адну думку, не магу не падзяліцца ёй. Вось пра гэтую яшчэ буру. Калі Христос уцішыў буру, і Матвей кажа: «Настала вялікая цішыня». Канешне, у майго любімага Толкіна, у яго некалькі разоў ёсць такія матывы, калі адбываюцца вось такія бітвы, эпапея са злом, там, зоркамі, ўсё, вот это адразу вобраз такі: хмары, цёмна, там гэтыя барабаны, это сонца няма. І як толькі адбываецца перамога, ўсё, хмары распадаюцца, тут жа выходзіць сонца, мёртвы лес адразу станецца жывым, усё ажываюць. Вот гэты вот кантраст, чамусьці я так паралель праводжу, да, што вот это вот перамога, Бога, да, вот, што Бог так можа, да, вот такі вот вялікі кантраст. Бог так можа, ўсё занава, ўсё мёртвае станецца жывым. У Толкіна асабіста я бачу гэтыя матывы. І цяпер ужо наша гісторыя, даруйце, што там вярнуўся да майго любімчыка Толкіна. Значыцца, Езус выходзіць на бераг і прыйшоў у край Гадарэнаў. Тут ёсць шмат розных версій, таму што рускі пераклад, напрыклад, Матвея, і хіба што арыгінальныя тэксты кажуць, што гэта была зямля Гергесінская. А Гадара, нібыта, гэта нешта іншае. І тут розныя версіі. Думаю, што мы і так не дакапаемся, пра што размова ідзе, улічваючы, што гэта ўсё-такі больш паганскія тэрыторыі былі. Адна з версій, што гэта назва у залежнасці ад гарадоў, которых сёння ўжо нават і не ведаем, дзе яны стаялі, гэтыя гарады. Другая версія, што гэта можуць быць пытанне такіх вот назваў габрэйскіх, што яны падобна гучаць, што не выключана, што это ідзе магчыма, пра два разныя рэгіёны, але не выключана, што это той самы рэгіён. Яшчэ чуў такую версію, што Христос ішоў у краіну Гадару, гадарынскую зямлю, праходзячы праз зямлю Гергесінскую, што яны суседнія нібыта раёны былі. Для нас это, можа, не так і важна, ні на што это особо не ўплывае, але проста, каб не здзівіліся, што ў рускім перакладзе у Матвея будзе Гергесінская краіна сустракацца. І нават зараз ужо не хачу капацца, нават не ведаю, ці выпадкова гадарынская не будзе ў Марка і Лукі. Поэтому беларускі пераклад, магчыма, паводле Марка і Лукі таксама паказвае, што это краіна Гадарэнаў. Это адзін такі нюанс, чыста нам трошку даведаў. Яшчэ што, у Марка і Лукі
таксама апісваецца гэтая гісторыя, там адзін апантаны. У Матвея мы чуем пра 2 апантаных. Зноў жа ж, як бы гэта не супярэчлівасці Евангеліі, цяжка сказаць на самой справе, як было. Біблія кажа, што яны былі вельмі лютыя. Так нам кажа Евангелие ад Матвея. Адна з версіяў была, што адзін з іх быў такім лютым, і таму, магчыма, Марка і Лука кажа пра аднаго. Другі, магчыма, быў спакайнейшы. Зноў жа ж, это ні на што не ўплывае, ці это быў адзін чалавек, ці двое, тут цяжка ўжо праверыць. Вось, як бы на сутнасць гэта не ўплывае. Выходзяць яны, паводле Матвея іх 2, выходзяць яны з магільных пячор. З аднаго боку магільныя пячоры. Беларускі пераклад кажа з грабоў. Беларускі больш дакладны, што па сэнсу больш перадае, таму што грабы, канешне, у іх былі ў скалах высечаныя. Вось, яны выходзяць з магільных пячор. З аднаго боку некаторыя бачаць у гэтым сімволіку, што паводле міфалогіі габрэйскай, што духі, што яны блукаюць і прабываюць сярод мёртвых. Што з гэтым звязана нейкая, сказаў бы, нават не міфалогія, а нейкія забабоны нават габрэйскія. Вось, і некаторыя прабывалі ў гэтым сімволіку убачыць, чаму апантаныя менавіта на магільных пячорах там знаходзяцца. Але думаю, што ўсё намнога прасцей, таксама некаторыя так каментуюць, што проста, паколькі гэта людзі, мякка кажучы, з праблемамі вялікімі, што людзі проста з імі не маглі жыць. І альбо іх людзі так акуратненька выперлі, каб яны не жылі ў гарадах ці ў мястэчках, альбо яны самі, таксама ж это апантанне не ёсць, так што яно на 100%. Чалавек жа і свядомасць сваю мае чалавечую. Альбо яны самі прынялі рашэнне, каб нікому праблемаў не ствараць, што яны аддзяліліся ад усіх і проста жылі ў гэтых пячорах. Таму я больш асабіста версіі такой нават больш натуральнай, чым нейкай там містычнай, каб аналогію са смерцю бачыць, тую магільныя пячоры там і так далей. Некаторыя бачаць, канешне, смерць духоўную, што не выпадкова яны апантаныя, што ў нейкім сэнсе это вынік грахоў іхных, і таксама не выключана, што так і ёсць. Але неяк мне хочацца больш натуральна на гэта глядзець, хаця, канешне, апантанне, ўсё-таки, як правіла, канкрэтна ёсць прычыны. Это не просто так, это, як правіла, это нейкі канкрэтны грэх. Таму можна так дапускаць, што такое жыццё ў граху вяло да смерці, і ў выніку такая схема. І яны былі лютыя, канешне, не пра людзей ідзе гаворка пра духаў. Хаця аж мяне троху здзівіла, што некаторыя айцы касцёла каментавалі, што это людзі былі лютыя. То есть цікава, што, магчыма, ўжо не так часта здараліся апантанні, і некаторыя айцы касцёла нават не ўяўлялі, як это ў практыцы магло выглядаць. Яны скарэй то нават так трошку алегарычна бачылі. Недзе чытаў такія разважанні, што людзі настолькі былі лютыя, настолькі грахоўныя, што дазвалялі бесам у сабе дзейнічаць, што і таму там ніхто не мог прайсці. Але, канешне, думаю, што не па этой прычыне, што ідзе гаворка не пра лютасць людзей, гэтых 2 чалавек ці аднаго, а ідзе пра лютасць духаў, которые іх апанавалі. Яны закрычалі: «Што табе да нас, Сыне Божы? Ты прыйшоў сюды заўчасна мучыць нас». Цікава, што ў беларускім перакладзе не гучыць імя Езус, таму што, магу памыляцца, але ў рускім, здаецца, там гучыць: «Што табе да нас, Езу, Сыне Божы». Чытаў каментар, што у розных рукапісах старажытных Матвея у некаторых тэкстах гучыць імя Езус, у некаторых тэкстах не гучыць. Як на самой справе ў арыгінале было запісана, цяжка сказаць. Беларускі пераклад паказвае, што ўсё-такі імя Езус няма, і ў гэтым ёсць сэнс. Чаму? Таму што, цікава, Ян Златавусны каментуе, і не толькі ён, што бесы першымі, як не дзіўна, вызнаюць у Хрысце Бога. Людзі пасля шторма,
пасля суцішэння буры, яны задаюць, хто ён такі, задаюць гэтае пытанне. Яны не разумеюць, от як такое можа адбывацца, а бесы такога пытання не задаюць, таму што яны бачаць сутнасць ягоную, нутро. І для іх это не столь важна, што ён Езус з Назарэту, для іх важна, што ён Сын Божы. Таму парадаксальна, але так ёсць, што першымі веру вызнаюць у кавычках, калі можна так сказаць, бесы, называючы яго сапраўды, кім ён ёсць. Ты прыйшоў сюды заўчасна мучыць нас. Чаму заўчасна? Яны ведаюць, што будуць асуджаныя. Але па іхнай версіі апошні суд, пра который прадказваюць прарокі Старога Запавету, Йона той самы, ці прарок Йоіль, што гэты суд адбудзецца некалі, але не цяпер. Таму для бесаў тое, што ўцелаўленне адбылося, што Христос прыйшоў у гэты свет, это не па іхных планах. Яны не прагадалі тут. У сэнсе наадварот, карацей, яны заблыталіся. І таму гэтае пытанне, што яны ведаюць, што будзе суд, але ведаюць, што не цяпер, што яшчэ ім дадзены час, а тут раптам раз Сын Божы прыйшоў. Таксама многія каментуюць. Далёка ад іх пасвіўся вялікі статак свіней. І злыя духі прасілі яго, кажучы, калі выганяеш нас, то пашлі нас у статак свіней. Калі выганяеш нас. Граматычна трэба было правільна казаць так па логіке, што ты выганяеш нас. Это не тое, што можа выганіш, можа не выганіш. Яны ведаюць, што ў іх варыянтаў ўжо няма. І яны нават не аспрэчваюць гэты факт. Яны ведаюць, што па-другому не атрымаецца. Што прысутнасць Божая, прысутнасць Сына Божага іх выганяе. Это цікавы момант, это, знаете, это пытанне без адказаў, шчыра кажучы, калі доўга малітвы трываюць, вызваленне, напрыклад, як я там даўно ўжо этой тэмай не займаюся, дзякуй Богу, але это вялікае пытанне, чаму не прыходзіць вызваленне? Прысутнасць Сына Божага павінна выгнаць бесаў. Што часценька, магчыма, нейкія рэчы скрытыя, ці неназваныя, ці нешта не так працуе. Але прысутнасць Сына Божага, у іх варыянтаў няма. То есть яны кажуць, ты выганяеш нас, дай нам хоць нейкую палёгку, але і так мы пойдзем, без варыянтаў. І яны просяць, каб дазволіў ім увайсці ў свіней. І тады Христос кажа, ідзіце. Першае пытанне, адкуль там свінні? Габрэі свіней лічылі нячыстай жывёлай. Прычым цікава, чытаў каментары, што не толькі габрэі. Некаторыя язычнікі таксама лічылі свіней нячыстымі жывёламі. Напэўна, так было ў культуры егіпецкай. І тады пытанне, хто там пасвіў тых свіней, калі габрэі не то, што не елі свініны, яны дакрануцца да яе не маглі. Адна версія, што паколькі гэта была тэрыторыя паганская, то ўсё-такі язычнікі пасвілі свіней. Другая версія, што можа нават там усё ўперамешку было, і язычнікі, і габрэі, але габрэі маглі наймаць паганаў, каб яны пасвілі свіней. І габрэям, нібыта, так кажуць даследчыкі, дазвалялася таргаваць свінінай. Яны мелі з гэтага даход. Ужываць не ўжывалі, сцерагліся этой свініны, але бізнес ёсць бізнес. Это такія розныя версіі. Але ўсё-такі больш верагодна, што это была яўна тэрыторыя паганская, і это былі ўсё-такі не габрэі. І Христос дазваляе, каб бесы ўвайшлі ў свіней. Гэта таксама для мяне такое пытанне без адказу. Шчыра кажучы, так цяжка адказаць на гэтае пытанне, чаму Христос на такое дазваляе. Па-першае, трэба сказаць, што Христос дазваляе, каб яны ўвайшлі свіней, але ж ён не наказвае ім гнаць свіней у мора. Канешне, скарэй за ўсё ён ведаў, што так станецца.
вялікая верагоднасць, да. Ну, і для мяне, канешне, пытанне трошку без адказаў. Христос же ж мог просто бесаў выгнаць. Это падобна як з бурай, которую мы разважалі мінулы раз, вот таксама это пытанне трошку без адказаў, чым сутнасць папроку. Ну і тут для мяне такі таксама трошку складаны момант. Христос мог просто іх пагнаць у бездну, мог пагнаць іх у пекла. Чаму бесы просяць, каб увайсці ў свіней? Таму што калі яны нікуды не пойдуць, ні ў жывёлу, ні ў чалавека, ім трэба будзе вярнуцца ў пекла. Ну і таму яны просяць для сябе такой палёгкі. Назовем это так. У выніку палёгка скончылася катастрофай. Я ўжо не магу сказаць, вот, і так вот чыста логікай разважаць, калі свінні на дне мора падохлі, сталі разлагацца, ці бесы ў іх будуць прабываць. Ці яны ўсё-такі павінны з гэтай мёртвай тушы свіней адысці і ўсё-такі назад вяртацца ў пекла. Ну, на такія пытанні я ўжо не адкажу. Факт той, што ўся эта гісторыя так скончылася такой вось, ну, фінансавай катастрофай, гаспадарчай катастрофай. Ці для бесаў это быў выхад для дэманаў? Не ведаю. Ну і для мяне это одно вялікае пытанне, чаму Христос вот просто не пагнаў іх у пекла? Чаму вот, ну, знішчыўся цэлы статак свіней? І ў выніку людзі не прынялі Хрыста у горад. У выніку. Не магу сказаць, што духі абманулі Хрыста. Што ён не прадугледзеў гэтага. Дакладна я ў гэтай катэгорыі не думаю. Таму, ну, для мяне это пытанне, ёсць такія моманты, да, трошку без адказу. Вось, ну, але такое вялікае пытанне. Тады кінуўся ўвесь статак, скручыў мора. Мы ўжо казалі мінулы раз, што мора это таксама як сімволіка прабывання зла, не выпадкова яны туды кінуліся, і загінуў у вадзе. Ну, яшчэ такая версія ёсць, што так нехта каментаваў там, што Христос вось гэтым знакам хацеў паказаць на самой справе, кім ёсць духі. Што яны не здольныя даць ніякага добра. Яны не могуць вот, ну, нейкую карысці нейтральна там быць. Да, вот яны, там, дзе яны ёсць, там будзе ўсюды смурод. По-другому не атрымаецца. Ці яны будуць жывёлам шкодзіць, прыродзе, ці яны будуць шкодзіць людзям, яны по-другому ўжо не могуць. І вось быў такі каментар, што Христос паказаў, як гэтыя духі здольныя знішчыць цэлы статак свіней. І гэта значыць, што чалавеку яны не менш шкоды прынясуць. Каб вот просто людзі ўразіліся на самой справе, што вот, ну, як это страшна з дэманамі, што это вялікае зло. Но это одна з версіяў. Другая ўсё ж таки версія, што мне, ну, больш па густу, ну, это такі мой скорей нават каментар, это тое, што Христос паказвае, якую цану ён гатовы заплаціць за вызваленне чалавека. Што для яго чалавек, ці нават два чалавекі, без розніцы этой версіі Марка ці Матвея, просто непараўнальна да маёмасцяў гэтага свету, хоць бы цэлага статку свіней. З аднаго чалавека Гасподзь гатовы знішчыць цэлую ферму, узарваць цэлы завод. Думаю, вот у такім ключы трэба было б думаць. Ну, так мне асабіста тады больш зразумела, да, што это ў нейкай ступені жэст прарочы. І глядзіце, што важна. Тады пастухі паўцякалі і, прыйшоўшы ў горад, расказалі пра ўсё, таксама пра апанаваных злымі духамі. Увесь горад выйшаў насустрач Езусу і, убачыўшы яго, папрасілі, каб ён адышоў ад іхніх межаў. То есть людзі, бачачы гэтую трагедыю, яны не распазналі ў ім Сына Божага. Зрэшты, як распазналі дэманы. Цікава. Але ім уключылася чыста практычная схема. Бог прынёс нам беды. Вось этот вот судотворец прынёс нам беды. І гэта людзі, которые не гатовыя думаць так, як думае Бог. Вот Бог за вызваленне, за кожнага чалавека Бог гатовы плаціць агромную цану. Зрэшты, Христос памёр не проста за народ. Христос памёр за кожнага з нас, за цябе, за мяне асабіста. Вот і Бог плаціць такую вялікую цану за аднаго чалавека.
зразумела, што той, хто хоча быць вучнем Божым, ён павінен знайсці сябе вось у гэтым спосабе мышлення. Вот. Бог не глядзіць на народы, нацыі, не глядзіць на дабро дзяржавы, так як мы часта глядзім, так па-светску. Бог глядзіць на канкрэтнага чалавека. Ці ён у турме, ці это прастытутка, ці это хворы, ці інвалід, ці дзіцёнак, веруючы ці не веруючы, вот для яго вартасць мае вось этот вот індывідуум адзін. І цікава паглядзіце, што атрымоўваецца, што ўвогуле ў гэтую зямлю гадарэнскую Христос прыплывае спецыяльна для гэтых апантаных. Таму што там ён пакінуў натоўп людзей, которые яго слухаў, і ён рабіў цуды, натоўп людзей пакінуў. Пераплыў на гэты бераг, выгнаў бесаў, дэманаў з гэтага чалавека ці з людзей. І 9 раздзел, 1 верш кажа нам: увайшоўшы ў човен, ён пераправіўся на другі бераг і прыйшоў у свой горад. То есть ён тут, на гэтай тэрыторыі, нічога больш не зрабіў. Атрымоўваецца, што ён для гэтага апантанага толькі сюды і прыплыў. Ну і вот эта вот карціна, яна малюецца, но яна прыгожа малюецца. І таму, калі мы хрыстовыя, а такімі катэгорыямі не думаем, плаціць вот такія вот цэны за аднаго чалавека, да, то мы будем падобнымі, як вот этот вот горад, который прагматычна глядзіць, што нам это не аплачваецца, ідзі адсюль. Мы не гатовыя тебе прыняць з такой логікай. Вось за гэтым я бачу нейкі такі вельмі важны духоўны пасыл. Што яшчэ важнае? Што яшчэ важнае? У Марка і Лукі там апантаны, ён просіцца пайсці за Христом. І Христос яму не дазваляе. Я не ведаю, чаму Матвея гэтага няма. Вось гэтага нюанса. Напэўна, нейкая логіка, зноў жа, не проста так это ўсё піша. Вось. Але цікавы момант, да, што апантаны прасіўся ісці за Христом, а Христос яму кажа: застанься тут і раскажы тваім. Это значыць, у тваім горадзе, дзе жывуць пагане, раскажы ўсё, што зрабіў табе Гасподзь. І ён застаецца і пачынае прапаведаваць. А Христос адплывае на той бераг, у свой горад. Момант, конечно, цікавы. Усе прызваныя быць вучнямі, хрыстовымі. І это наш выбор. Вот мы разважалі, калі хочаш ісці за мною, там, да, то есть, это твой выбор, калі хочаш, ты прымаеш рашэнне. Але, напэўна, тыя заданні, которые дае Гасподзь, яны не ўсё для ўсіх. Не ўсе могуць быць апостоламі, не ўсе настаўнікамі, не ўсе евангелісты. І нягледзячы на тое, што ўсе мы вучні хрыстовыя, але заданні ў нас розныя. І вось гэты чалавек, ён не можа быць сярод апосталаў. Христос яму не дазваляе. Але ў яго є заданне, магчыма, не меншае, пайсці да сваіх. Тое самае зробіць самаранка. Яна вернецца да сваіх і раскажа ўсё, што ёй сказаў Христос. Самаранка таксама язычніца. Хаця Христос яе аб гэтым не просіць. Але нейкую такую падобную рэч яна спаўняе. Чаму Матвей гэта прапускае, я без паняцця. Я не ведаю. Некаторыя кажуць, што Матвея свая схема, што ён цуды хрыстовыя, так некаторыя пішуць, што ён праводзіць такую паралель, аналогію да цудаў Маісея. Што Христос, ён як новы Маісей, і выводзіць зноў з рабства народ свой. І зноў трэба прайсці праз гэтае море, это вобраз смерці, і зноў ісці ў зямлю абяцаную, і зноў новы завет будзе. Матвея много такіх паралеляў, таму ён цытуе пастаянна Ветхі Завет. І некаторыя кажуць, што, магчыма, таму Матвей больш фокусіруецца на самім факце цуду. Што Христос загадвае мору, дастаткова гэтага факту, ветру загадвае, што ён выганяе злога духа, да, што ён пануе над
духамі, над прыродай, над хваробамі пануе, што Матвей больш фокусіруецца не на гістарычным апісанні, а на самім факце цуду. Ну, это адзін з каментароў. Ці варта за ім ісці, не ведаю, это адна з версіяў. Мяне намнога больш, канешне, ўражвае, гэта тое, што Гасподзь такую цану плаціць за аднаго чалавека. І мы да гэтага павінны быць гатовымі. Пахвалёны Езус Христос.